Якіх зменаў варта чакаць у Беларусі ў наступныя 5 гадоў? Пра што захаду варта дамаўляцца з рэжымам Лукашэнкі? І як можна супрацьстаяць расійскай анексіі Беларусі? Пра ўсё гэта мы пагутарым у жывым эфіры праграмы «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, можете задаваць пытанні ў каментарах пад гэтай трансляцыі. І наш сённяшні госць Александр Меленкевич, колішні кандыдат у прэзідэнты Беларусі, дарадца Святланы Ціхановскай. Добрый дзень, спадар Меленкевич, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Добрый дзень, дзякуй за запрашэнне. Пачнем мы з выбарчых навінаў. Цэнтральная выбарчая камісія агучыла афіцыйныя лічбы. Паводле іх амаль 87% галасоў адышлі Александру Лукашэнку. Міжнародныя арганізацыі назвалі гэтыя выбары сфальшаванымі, несправядлівымі, недэмакратычнымі. І кіраўніца замежнай палітыкі Еўразвязу Кая Калас назвала гэтыя выбары сфальшаванымі. Давайте паслухаем яе выказванне. Учора ўвечары мы правялі добрую размову з беларускай лідаркай Святланай Ціхановскай. Мы размаўлялі пра фальшывыя выбары, якія адбыліся ў Беларусі, і, вядома ж, мы цяпер разам з беларускім народам. Беларусь па-ранейшаму займае высокае месца ў еўрапейскім парадку дня. Заявы з асуджэннем гэтых фальшывых выбараў зрабілі і некаторыя кіраўнікі еўрапейскіх краінаў. Тым не менш, пытанне да вас, спадар Меленкевич, наколькі гэтыя вынікі могуць дапамагчы рэжыму, так бы мовіць, перагарнуць старонку? Наколькі яны дадуць яму новыя магчымасці кантролю і ўнутры Беларусі, і нейкіх новых міжнародных кантактаў? Я думаю, што ўсе мы разумеем, што рэжым спрабаваў пасылаць пэўныя сігналы. І, перш за ўсё, гэта вызваленне группы вязняў палітычных, але я не думаю, што ім удасца кагосьці супакоіць, удасца пераканаць, што ў нас ёсць выбары. Выбараў сапраўды даўно няма. Хаця б таму, што няма партый апазіцыйных, няма грамадскіх арганізацый, няма прафсаюзаў незалежных, медыа працуюць за мяжы. То есть усё дэмакратычнае вымушана было або з'ехаць, або папалі ў турму. І таму ніхто не клюне на гэтую вуду. І, безумоўна, Лукашенко разумее, што лепш мець многавектарную палітыку, але яна даўно яго аднавектарная толькі з Расіяй. Там падтрымка і палітычная, і вайсковая, і фінансавая. І Лукашенко таксама, ведаеце, былі часы, калі Лукашенко фальсифікаваў выборы, не ведаем на колькі процентаў, 10, 20, 30, не так важно. А все ж таки большасць людзей і ў Беларусі, і за мяжой казалі, знаете, там, конечно, он, можа, подцягнуў проценты, але ўсё ж таки ў яго большасць. А Захад кажа, калі большасць, то, значит, і легітымны. Легітымны з пункту гледжання не правядзення выбораў, а легітымны таму, што, ўсё ж таки ён мае шырокую падтрымку. Сёння гэта абсалютна не так. А адносна таго, ці здолее ён наладзіць адносіны з Захадам, вельмі сумняваюся, таму што, ведаеце, столькі чырвоных ліній перайшоў і фактычна не дэманструе нічога, акрамя таго, што там свайго акенца хустачкай спрабуе махаць, што заўважце, што я ёсць. Нема яго, таму што ён не суб'ектны сёння палітык. Унутры краіны он трымае кантроль, але не суб'екты ў тым сэнсе, што у значнай ступені ўжо не ён вырашае, што адбываецца ў нашай краіне. На жаль, так. Яшчэ крыху пра гэтую кампанію. Учора дзяржаўная раённая газета «Лоеўскі край» апублікавала ў сваім тэлеграм-канале 2 здымкі з выбарчых участкаў. І на іх адна і тая ж жанчына трымае на адным участку бюлетэнь над выбарчай скрыняй, на другім участку яна трымае руку над выбарчай скрыняй. Вось мы бачым на экране цяпер гэтыя фотаздымкі. І цяпер ужо мы апублікавалі рэпартаж на нашым сайце, яго можна прачытаць, пабачыць, высветлілі, што гэта за жанчына, і ўжо ёсць нават адказ у тэлеграм-канале гомельскага аблвыканкаму. І яны кажуць, што, маўляў, жанчына гэтая на другім участку, яна без бюлетэня, можа быць, яна проста дапамагала нейкаму іншаму чалавеку і нейкаму іншаму выбарніку прагаласаваць. Але ў мяне пытанне нават не пра гэта, хутчэй пра тое, навошта ўвогуле такія вось рэчы, навошта падстаўляцца так, рабіць такія здымкі,
калі відавочна, што кантроль за падлікам галасоў вельмі моцны, і навошта аднаму чалавеку двойчы галасаваць на двух розных участках? Навошта, па-вашаму, гэта робіцца? Ну, скажем шчыра, што гэта не выбарчая кампанія, даўно ўжо так у нас. Гэта спектакль з кепскім рэжысёрам, з кепскім сцэнаром, з кепскімі акцёрамі. Ну, гэта ўсім відавочна. Я просто не ведаю, хто яшчэ ў Беларусі ведае, там, сумняваўся б, сумленныя і несумленныя, праўдзівыя і непраўдзівыя. Ну, ясна, што выбараў абсалютна няма. Ну, дыктатары любяць у гэта пагуляцца, можа ім цешыць іх там, настрой, ім здаецца, што ўсё ж таки это дэманстрацыя какой-то падтрымкі. Можа, ён верыць часта. Таму што давайте памятаць, што такія, як Лукашенко, людзі жывуць у абсалютнай ізаляцыі. Кола людзей, якія маюць доступ да цела, іх да вуха яго, гэта маленькае зусім кола. І ён ведае ад іх, што адбываецца ў свеце. Калісьці ён хадзіў у народ і не баяўся, і з народам размовы вёў, вы ж памятаеце, на першыя годы свае, на пачатку кар'еры. Зараз там же это суцэльны спектакль, падбіраюць людзей, кожны па паперцы штосьці кажа. І ён не ведае, што адбываецца ў краіне так да канца. Он не ведае настрояў людзей. Он не ведае, хто каго падтрымлівае, но яго ж дакладна не падтрымлівае. Таму была такая траўма дзікая, калі ён на Менску хадзіў па заводах, і яму крычалі, каб ён адыходзіў. Для яго это быў суцэльны шок. Вось ён ад яго адысці да сённяшняга дня не можа. І я толькі дадам, што вы самі можаце адказаць на пытанку пад нашым відэа, пад нашай трансляцыяй, што вы думаеце пра тыя лічбы, якія ЦВК агучыў на карысць Александра Лукашэнкі. І таксама ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна, вы можаце задаць пытанне спадару Меленкевічу. Ну і апошняе ўжо пытанне на тэму гэтай, так бы мовіць, выбарчай кампаніі. Учора ў нашым жывым эфіры рэдактарка сайту «Хартыя-97» Наталя Радзіна крытыкавала стратэгію офісу Ціханаўскай, які заклікаў людзей прыйсці на гэтыя выбары і прагаласаваць супраць усіх. І сёння з прыблізна падобнай заявай выступіў Зянон Пазняк. Яны абое кажуць, што варта было заклікаць да байкоту, і абое таксама кажуць, што байкот адбыўся. Было відаць, што на участках вельмі мала людзей, і гэта бачылі замежныя назіральнікі, якіх там практычна не было, але бачылі замежныя журналісты, якіх все ж таки пусцілі ў краіну. Вось што б вы сказалі на такія крытычныя заўвагі? Гэта вельмі старая тэма, калі ў Беларусі ўсё менш і менш было свабоды і дэмакратыі на выбарах, все менш яны былі сумленнымі. Заўсёды ў дэмакратычных сілах была такая дыскусія, а што лепш, байкатаваць тое, чаго няма, калі мы скардзімся, што яны непраўдзівыя, ці, напрыклад, ісці і штосьці даказваць. Я был заўсёды, каб удзельнічаць у гэтай кампаніі, выбарамі цяжка называць, і калі сам хадзіў на выбары, то я на кожным сходзе, калі выходзіў да людзей, то я казаў, што, ведаеце, выбараў-то няма. А з зала крычаць, а чаму ж вы пайшлі на выбары, якіх няма? Я кажу, каб з вамі сустрэцца, каб прадыскутаваць поўныя залы, людзі тысячамі збіраліся на сустрэчы, і гэта вельмі важна, мець такую магчымасць, у іншыя часы немагчыма, акрамя таго, можна па тэлебачанню пару разоў выступіць па паўгадзіны, і трэба з гэтага карыстаць і паказаць людзям, што ёсць... Я выбачаюся, спадар Меленкевич, я вас все ж таки пераб'ю. Тут ваш час, все ж таки у вас была магчымасць выказацца, выступіць. Цяпер рэальныя альтэрнатыўныя кандыдаты не маглі не тое, што зарэгістравацца, нават вылучыцца, яны рызыкавалі адразу трапіць у турму. Ведаеце, увогуле слова «байкот» означае, што апозіцыя заклікае не ісці на выборы з якой-то причины, люди не идут и выборы не отбываются. Вот это есть бойкот. Скажите, калі ласка, а у нас в Украине, нават калі б не прыйшло 90% на выборы, ці яны былі бы уладаю признаныя як не адбыўшыеся. Но это абсолютно немагчыма. У наших умовах тоталітарная держава, яна практычна ўжо амаль тоталітарная, но немагчыма зрабіць так сапраўдны бойкот. Хотя я думаю, что у всех, кто мог не прийти на участки, разумеючи, что это не выборы, это люди и не пришли. Але вы ж знаете, як заганяли на прадпрыемствах и нават на прыватных. Казали, что кожнага проверить, голосовал, не голосовал, зарегистрировался, там узял бюллетень ці не, и покараем. И это реальная погроза. Тому потребовать от людей и оживить бойкот, когда нам так хочется за межи, но это просто нереальный сценарий.
Калі хтосьці сказаў, што у нас ёсць інструменты байкатаваць, ну я б сам быў бы за байкот. У нас няма такіх інструментаў. І людзі робяць так, як ім адпавядае, так, каб не пагражаць сваёй сям'і, каб атрымліваць зарплаты, каб не быць пакаранымі суткамі, я не ведаю, і гадамі таксама. Я нагадаю, што вы самі можаце задаць пытанне спадару Меленкевічу, і мы маем пытанне ад Тацяны Лукашук, якая напісала, падзякавала нам за такога госця і сказала, што не зможа глядзець перадачу ў жывым эфіры, але задала пытанне, як змянілася праца дэмакратычных сіл зараз у параўнанні з 2000-мі, пасля 2010 году. Я думаю, што і на плюс, і на мінус. Тое, што дэмакратычныя сілы, дэмакратычная Беларусь, это вельмі шырокае кола людзей, мы это ведаем, мы это бачылі ў 2020 годзе, як много людзей хочуць свабоды і дэмакратыі і незалежнасці. І гэтыя людзі падзелены. У турме мы знаем, што там 1200 афіцыйна палітычных вязняў, але ўсе ведаюць, што іх значна больш. Мы не пра ўсіх знаем. Колькі людзей прайшло праз турму 40-50 тысячаў, это таксама дзейнічае. І значная частка вымушана была з'ехаць. Гэта не такі беспрэцэдэнтны выпадак. У Польшчы таксама, калі ўвялі ваеннае становішча, то вельмі много людзей эмігравала. А это была ў асноўным не палітычная эміграцыя, як у нас, а гэта была эміграцыя эканамічная. Вельмі цяжкае становішча было у людзей, цяжка было зарабіць на жыццё, на сям'ю, і людзі з'язджалі. Многае з падобнага з гісторыі Польшчы. У нас зараз гісторыя 80-х гадоў у Польшчы. Але ўсё ж такі такога становішча, як у нас, ні ў кога ў Еўропе апошнім стагоддзі не было. Вось мы зараз бачылі кадры з 2006 году, калі вы былі кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах, кандыдатам аб'яднанай апазіцыі. І ў той час вы выступалі з платформай, якая была адкрыта і ясна праеўрапейскай і заклікала да таго, каб Беларусь імкнулася ў еўрапейскі звяз. Ось цяпер, з цяперашняга часу, наколькі гэта было правільна тады, і ці засталася рэалістычная магчымасць для апазіцыі ў Беларусі, для дэмакратычных сілаў, якія па-за Беларусю, можа быць, па-ранейшаму імкнуцца і выступаць з этой еўрапейскай платформы, каб Беларусь далучылася да еўразвязу? Ведаеце, я як быў, так і застаюся праеўрапейцам, і для мяне гэта не выбар геапалітычны, пайсці направа, пайсці налева, ці з Расіі, ці з еўразвязам. Калі мы не выберем еўрапейскі шлях развіцця, я не кажу, што это пагрукацца і сказаць, прыміце нас, мы не готовыя. Просто ісці да стандартаў, ісці да каштоўнасцяў еўрапейскіх, мы знікнем як нацыя. Зараз мы ведаем, што вайна ва Ўкраіне, Путін паставіў мэту знішчыць украінцаў і украінскую дзяржаву. Ён кажа, няма такой нацыі, не павінна быць такой дзяржавы. Про Беларусь он казаў тое самае, і мы на Беларусі амаль не заўважылі гэтага. Ён не лічыць нас народам. Ён лічыць, што мы рускія, папсаваныя умоўна палякамі. І таму, калі мы перестанем быць беларусамі, калі не будзем ведаць сваю гісторыю, не будзем прытрымлівацца сваёй культуры, сваёй традыцыі, не будзем усё часцей гаварыць на сваёй мове, мы проста знікнем. І для нас экзістэнцыйнае пытанне. Калі мы не пойдзем паступова, памаленьку ў Еўропу, можа, не раздражняючую гэтую агрэсіўную шавіністычную Расію сённяшнюю, але трэба разумець, што наша сям'я там, і для нас это не выбар дарогі, а гэта вяртанне дадому. І таму мы выйшлі тады з такімі лозунгамі праеўрапейскімі. Мы не ведалі, наколькі народ адгукнецца. Мы разумелі, што, магчыма, гэтыя лозунгі у нас была свабода, правда, справядлівасць, такі лозунг, што ён надта папулярны будзе, таму што нават у Францыі ці ў Германіі з такім лозунгам не вельмі будзеш папулярны. Там людзі думаюць нармальнымі рэчамі, не думаюць, колькі яны зарабляюць, колькі каштуе для дзяцей адукацыя, ці паедзем у адпачынак. То есть матэрыяльная справа. А мы казалі пра каштоўнасці. Но мы не шкадавалі, таму што мы аб'ядналі менавіта гэтую частку пра еўрапейскую, пра дэмакратычную, пра беларускую. 10-25-30% у той час была цвёрда людзей на гэтай пазіцыі. І пасля таго, як мы не выйгралі, это зразумела, выборы таксама былі сфальсіфікаваныя, то просто у людзей было такое пачуццё, а мы показалі, што мы есть, што у нас ёсць годнасць. І быў добры настрой. Не гледзячы на моцныя рэпрэсіі, у нашай кампаніі выгналі 1000 студэнтаў, 1200 чалавек з універсітэтаў, 1200 чалавек звольнені з працы. Людзі таксама праходзілі праз турму. Канешне, рэпрэсіі не параўнаць з сённяшнімі, былі не такія моцныя. Але ўсё ж такі наша роля была паказаць, куды варта ісці і чаму.
І гэтая сустрэча з выбаршчыкамі, яны дадалі людзям моцы, дадалі духа, і ніхто не шкадаваў, што ў гэтым удзельнічаць. Глядачка Саша піша: «Вітаю спадара Міленкевіча, ў 2006 годзе галасавала за вас». А вось ад Сергея Кодака адразу некалькі такіх даволі абразлівых каментароў. Але адна з рэчаў, якую ён закідае вам асабіста, але таксама найперш Святлане Ціханаўскай, што, маўляў, гэта была правакацыя ў 2020 годзе, і тыя людзі, якія пайшлі за спадарні Ціханаўскай, цяпер сядзяць у турмах. Але я хацеў бы трошкі перафармуляваць вось гэтае пытанне. Вось вы толькі што сказалі, што ў 2006 годзе была ясная платформа праеўрапейская, і нават калі людзі пабачылі, што скралі, так бы мовіць, вынікі выбараў, все роўна заставалася яснае разуменне таго, якая гэта была кампанія. У 2020 годзе гэтых лозунгаў не было. На вашу думку, ці не было гэта памылкай? Можа быць, варта было імкнуцца ясна акрэсліць пазіцыю, можа быць, менш людзей бы падтрымала апазіцыйнага кандыдата, але пры гэтым было б зразумела, што няма прарасейскай пазіцыі, якую многія дагэтуль свядома ці несвядома закідаюць спадарні Ціханаўскай. Можа, я пачну зноў жа з той кампаніі, у якой я ўдзельнічаў у 2006 годзе. Я быў абраным на кангрэсе дэмакратычным такім метадам, адзіным кандыдатам, дэмакратычна галасавалі людзі. І я быў, в выніку гэтага кангрэса, я быў прэзідэнтам дэмакратычнай часткі Беларусі. Так мяне і называлі ў Брюсселі, куды я ездзіў доўгія гады на саміты. Але я не быў, як Ціханаўская, прэзідэнтам электам усёй Беларусі. Яе абралі, я ў гэтым не сумняваюся, і ёй удалося аб'яднаць усіх беларусаў. Мне не. І таму зусім іншая Беларусь была ў 2020 годзе, зусім іншы настрой. Прыйшло новае пакаленне, праеўрапейскае, якое сидзіць у інтэрнэце, якое ездзіць па Еўропах. Беларусы больш за ўсё на свеце, на 1000 чалавек мелі візаў. І гэта іншае пакаленне. Але ў большасці гэтыя людзі не зусім разумелі, а які мусіць быць геапалітычны выбар, а якія ў нас адносіны з Расіяй, а кім для нас ёсць Расія, а хто такі Пуцін. Вот тогда людзі не ведалі гэтага. І Ціханаўская до конца не ведала. Я закидываю, што вот яна па Крым не могла дакладна адказаць, чый Крым, што яна да Пуціна хацела звяртацца, каб ён дапамог усталяваць дэмакратыю. І ёй, дзякуючы менавіта таму, што яна нібы была на такіх памылковых, недэмакратычных яшчэ до конца пазіцыях, ёй удалося аб'яднаць тых, што не дэмакраты яшчэ. Это невызначаныя людзі, але людзі проста хочуць праўды, хочуць, каб былі выбары, на якіх яны самі вызначаюць свой лёс, і людзі хацелі, каб іх паважалі. Это такія дэмакратычныя каштоўнасці чыста еўрапейскія. Але людзі не ведалі, што яны еўрапейскія, яны ведалі, што яны самі хочуць гэтага. І таму Ціханаўскай удалося, нават несвядома спачатку, аб'яднаць такую шырокую масу людзей, всю пратэсную масу, якія проста хацелі жыць, як у мяне казаў дзедуля і бабуля, жыць па-людску. Людзі хочуць жыць як людзі, а ім не даюць улады. І Ціханаўскай удалося, яна і сама была з гэтага асяроддзя. І зараз, глядзіце, з ёй адбылася вялікая эвалюцыя. Она стала сапраўдным, вядомым ва ўсім свеце палітыкам. Вельмі класную школу прайшла, дзякуючы сваім дарадцам і сама. І яна проста здолела аб'яднаць усіх. Таму што сказаць, што это кепска, што яна ўсіх аб'яднала, трэба было зноў взяць тых, хто твёрда стаіць на пазіцыю, ведаюць нашу гісторыю, сённяшнюю сітуацыю. Не. Эта эвалюцыя, якая адбылася, і нараджэнне беларускай нацыі адбылася. Я сам для сябе такую радасць, такую асалоду атрымаў тым, што беларусы сталі сапраўднай еўрапейскай беларускай нацыі. Нават калі яшчэ не ўсе гавораць па-беларуску, это з часам памаленьку. Але гэта сапраўды здарылася. Таму не, гэта было проста дар лёсу, што так магло адбыцца і так адбылася. На мінулым тыдні мы гутарылі з Джорджам Берасам, аналітыкам Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны і аўтарам дакладу пра фактычную анексію Беларусі Расіяй. І ён прагназуе, што ў найбліжэйшыя некалькі гадоў Расія прымусіць Лукашэнку, каб у Беларусі з'явілася сталая вайсковая база, там будзе не толькі авіяцыя, якая ёсць цяпер, а ён прагназуе, што там будзе як мінімум адна з новых дывізій расійскага войска. На вашу думку, што могуць беларусы супрацьпаставіць гэтаму і Захад? Якія крокі можна зрабіць, каб гэтая база не з'явілася ў Беларусі?
Я адразу на апошні ваш тезіс скажу, што, на жаль, сіла сёння ў беларусаў унутры краіны. І у нас за мяжой, я маю надзею, што мы часова за мяжой, у нас няма сілаў спыніць тыя працэсы, якія рэалізуе па волі Пуціна найчасцей, і са свайго страху таксама Лукашенко. Але ўсё можа змяніцца. Невядома, чым скончыцца вайна ад'е на Украіне, і невядома, чым наша сітуацыя скончыцца. І нам проста трэба быць гатовымі да гэтых пераменаў і супрацьстаяць у той момант, калі нашых сілаў будзе дастаткова. Я больш таго скажу. Нам вельмі важна ацэньваць, што адбываецца ў свеце, не толькі ў Беларусі. Ацэнка Лукашэнкі дадзена, і большасць людзей разумеюць, і нават не трэба многа эмоцый губляць ні на ягоныя псеўдавыбары, ні на ягоныя там заявы. Нам трэба разумець, што адбываецца ў свеце. Ідзе расійская паўзучая анексія. Ну, глядзіце, на маёй Гродзеншчыне каханай, адкуль я паходжу, знікаюць мемарыяльныя дошкі Касцюшцы, якую мы ўсталявалі ў 90-х гадах, Каліноўскаму. Недаўна помнік паўстанцаў вельмі вядомаму, якога расстралялі ў горадзе Ліда, ксяндзу. І знікл помнік проста. Гэта кашчуцтва страшнае. Просто так нас ніхто ніколі не рабіў, каб магілы людзей, могілкі разбураць. Але гэта робіцца. І я ўпэўнены, што гэта робіцца па указаннях людзей, якія працуюць у камандзе Лукашэнкі. Перш за ўсё, напэўна, сілавікі, якія гатовыя былі б сёння нас аддаць у Расію, бо і самі прарасійскія, і там грошы большыя бы зарабілі, і свядомасці ў іх беларускай няма. Ёсць іншая група каля Лукашэнкі, якая за Беларусь у тым сэнсе, што хацелі б захавацца ва ўладзе беларускай. І для іх незалежнасць – гэта каштоўнасць. Такія таксама ёсць людзі. І ідзе дзікая барацьба. Але, знаете, для мяне шчыра ўжо ідзе трэцяя сусветная гібридная вайна. Вот тое, што на Беларусі не проліваецца яўна кроў, але захоп беларускай тэрыторыі, нашай свядомасці, нашай гісторыі адбываецца, гэта ж відавочна. Гэта і ёсць вайна гібридная. На Украіне крывавая резня просто учынена, таму што не хочуць, каб была украінская дзяржава. І наша не хочуць. Але наша паступова знікае. Украінская, меў спадзелку Пуцін, што хутка это будзе. Таму нам вельмі важна разумець, што адбываецца ў свеце, інакш мы не будзем правільна рэагаваць і будзем зноў заклікаць Пуціна, ну ён трохі лепш можа у вачах некаторых, чым Лукашенка, прыйдзі і зрабі парядак. Ну от мы просто мусім разумець, у Расіі адбылася фашызацыя грамадства. Не трэба баяцца гэтага слова. Ненавісць да суседзяў, ксенафобія. І калі мы гэта не будзем разумець, то мы не разумеем, а ў якой мы сітуацыі. Мы зараз павінны змагацца за існаванне Беларусі, за будучыню Беларусі. Не там лепшую, горшую, а ўвогуле за будучыню. І я просто заклікаю ўсіх, ну, больш слухаць, больш чытаць, больш аналізаваць. Інакш адыходзіць Лукашенко ці Пуцін, у нас акно магчымасцей, а мы не гатовыя. Мы не разумеем, хто мы, што мы, куды ідзем. Калі я размаўляю з заходнімі аналітыкамі, то даволі часта чую такую думку, што поўная ізаляцыя рэжыму Лукашэнкі, яна невыгадная захаду тым, што фактычна пакідае Беларусь цалкам у расійскай сферы ўплыву, і што нават у цяперашніх умовах трэба спрабаваць весці нейкія закулісныя, магчыма, перамовы з рэжымам Лукашэнкі, і не трэба цалкам ізаляваць рэжым. Вось на вашу думку, ці варта захаду размаўляць з рэжымам Лукашэнкі і пра што? Ведаеце, лічыць, што Лукашенко легітымны кіраўнік Беларусі... Яны не гавораць пра легітымна, а пра таго, хто рэальна кантралюе Беларусь, нібыта. Вот я і пра гэта хацеў сказаць, што сапраўды ён не легітымны, але Беларусь кантралюе. Ведаем, якімі спосабамі, сілавымі спосабамі, тэрорам унутраным. Все это мы ведаем. Ці варта размаўляць? По многих причинах варта. Мы много кажем, что у нас задача номер 1 вызволять палітвязняў. Перамовы з Лукашенко наконт вызвалення палітвязняў абавязкова трэба праводзіць. Я знаю, як это можна зрабіць і якія аргументы для Лукашэнкі могуць існаваць, таму што займаўся вызваленнем вязняў у 2008-2009 годзе з Еўропай разам. І я хочу сказаць, што размовы нармальна. Нават з фашыстамі-нацыстамі ў часы вайны размаўляў дэмакратычны захад. Это нармальна, гэта прынята. Іншая справа прызнаваць не трэба ні ў якім выпадку. Я маю надзею, што Еўропа на гэта не пойдзе, бо інакш яна страціць сваіх жа выбарцаў.
Теперь так, ці захад зацікаўлены ў Беларусі, ці Беларусь ему патрэбная. Ведаеце, што не трэба думаць, што захад так вельмі хоча, каб вот мы заўтра зрабілі дэмакратыю, былі адразу незалежнымі, хаця яны разумеюць у сваіх інтарэсах, а галоўны інтарэс для любой краіны дэмакратычнай гэта бяспека. Вот кожны дэпутат, кожны прэзідэнт, міністр перш за ўсё справаздачу робіць, наколькі бяспечна наша краіна. І Беларусь адыгрывае велізарную ролю у бяспецы і цэнтральнай Еўропы і ўсходняй Еўропы. І таму, калі Беларусь страціць для захада як магчымага патэнцыйнага будучага партнёра у забеспячэнні тут мира в нашем регионе, то Захад много страціць. Но самі видим, які конус вбился бы в Польшу, в Литву и так далее. Вот гэта інтарэс Захада. І Захад павінен размаўляць, але не на любых умовах. Каштоўнасны захад заўсёды павінен захоўваць тое, што на чым грунтуецца дэмакратыя еўрапейская, на еўрапейскіх хрысціянскіх каштоўнасцях. Таму ведаеце што, я за размовы, калі яны могуць прынесці плён, але не за размовы для таго, каб закрыць вочы на тое, што адбываецца. У Беларусі рэжым акупацыйны, ён праводзіць палітыку ўнутранага тэрору, а Расія праводзіць ползучую оккупацию. Вот калі на гэтых прынцыпах, то цалкам магчыма. Цалкам магчыма размаўляць, і не трэба лічыць, што это здрада прынцыпаў дэмакратычных ці беларускай дэмакратыі. Вы сказалі, што вы ведаеце, як можна размаўляць з Лукашэнкам і якія аргументы на карысць вызвалення палітвязняў вылучаць, бо ўдзельнічалі ў тых перамовах разам з еўрапейскімі прадстаўнікамі ў канцы 2000-х, там, перад 2010 годам. А вы можете агучыць вось гэтыя аргументы, ці гэта, на вашу думку, нашкодзіць, і лепш пакінуць гэтыя аргументы для прыватных перамоваў? Можна гаварыць і трэба гаварыць, таму што гэта пэўная павінна быць школа, наша гісторыя сучасная для дэмакратаў і пэўная школа для новых палітыкаў, новага пакалення ў Еўропе. У Беларусі так сапраўды усіх падчыстую палітычных вязняў, у нас яны заўсёды былі, вызвалялі 2 разы. Вызвалялі ў 2008 годзе, калі адбылася частковая анексія Грузіі, вайна ў Грузіі, і Расія адхапіла частку тэрыторыі гэтай краіны. І ў 2014 годзе, калі быў захоплены Крым Расійскай імперіі, і калі ўсходняя Украіна таксама была захоплена. 2 разы. Чаму менавіта ў гэты момант Лукашенко вызваляе палітвязняў? Таму што Лукашенко кожны раз вельмі моцна спалохаўся, што з ім можа адбыцца падобнае. І можа і Беларусь быць далучана так, як гэтай тэрыторыі суседзяў былі далучаны да Расійскай Федэрацыі. І, напрыклад, калі казаць пра 2008-2009 год, это 2-3 гады пасля выбараў, у якіх я ўдзельнічаў, то тады Еўропе спрабавалі у выніку гэтых агрэсіўных крокаў Расіі все ж таки умацаваць суседнія краіны, каб там не адбыліся тыя падзеі, якія мы зараз пералічылі. І каб не адбылася магчымая агрэсія ў Беларусі, то в 2008 годзе сам Саакашвілі, я яго добра ведаю, много разоў размаўлялі, телефоновал несколько разов Лукашенко и говорил, что усими способами знайти способ полепшить отношения с Европой. Как все-таки у тебя было 2 крыла замежной политики. С Россией ведомо якое. Погляди, что с нами робить. И с тобой могут зрабіць. Ты мусишь иметь подтримку хоть частковую Европы. И Лукашенко начал подавать сигналы. І я меў размовы з кіраўніком еўрапейскай дыпламатыі Хавьером Саланай, быўшы кіраўнік НАТО, вельмі вядомы палітык на той час еўрапейскі. І ён раіўся, такім чынам, ён казаў, што я гатовы як-то там пачынаць дыялог з Беларусіяй, каб умацаваць вашу незалежнасць, але як адрэагуюць дэмакратычныя сілы. Я казаў, што нармальна адрэагуюць, толькі трэба ставіць умову вызвалення вязняў. І праз пэўны час, праз паўгады пачалося вызваленне, і вызвалілі ўсіх вязняў. Але глядзіце, тады, калі Лукашенко спалохаўся. Потым у 2014 годзе ён зноў вызваліў усіх палітвязняў, асабліва тых, што ў 2010 годзе пасадзіл на выбарах. І зноў жа ён са страху пачаў вызваляць, щоб Еўропе паказаць, што са мной можна.
І зараз ён спрабуе, але так слаба гэта ўсё, таму што яму мешаюць траўмы гэтыя, ён атрымаў у 2020 годзе. І Лукашенко зараз не вызваляе ўсіх. Я думаю, што яму проста маральных сіл не хапае, гэты страх падаўляе гэтае жаданне. Але калі мы хочам вызваліць вязняў, трэба придумываць такія рэчы, чтобы Лукашенко, у якога ключі ад вязніцы, ад кожнай камеры у яго ключі, і каб ён захацеў са страху вызваляць палітвязняў. Зараз ён баіцца зноў Пуціна, таму што Пуцін, калі прайграе, або там будзе заключены мір ва ўкраіне, то Пуціну можа паказацца, што было б важна анексію зрабіць Беларусі, каб скампенсаваць тое, што ён абяцаў і не зрабіў на Ўкраіне. Все это разумеюць. І таму зноў страх параджае жаданне вызваляць. Но і мы мусім на гэтым гуляць. Некаторыя кажуць, вот закруцім чарговыя санкцыі, уж тады жалезна вызваляць. Паслухайце, санкцыі не вызвалялі палітвязняў на Беларусі, і толькі з адной прычыны. Яны бы вызвалілі, калі б тут не стаяла побач Расія, і ўсё, што мы губляем у санкцыях эканамічна, Расія кампенсуе і дае грошы. Рознымі спосабамі знаем якімі. Таму спадзявацца, што санкцыі вызваляць, они неабходныя. Много робяць добрага, каб падставіць на месца Лукашенку з его сістэмай рэпрэсій. Але лічыць, што менавіта санкцыі вызваляць, я лічу, што проста гэта не ведаць сваю історыю, якую мы ўжо прайшлі. Вот гэта важныя урокі мінулых гадоў. Я якраз хацеў наўздагон бы запытацца наконт санкцый. Ці правільна, на вашу думку, цяпер Захад выкарыстоўвае гэты інструмент, і ці варта абяцаць нейкае змякчэнне, зняццё санкцый у абмен на вызваленне палітвязняў? Я б казаў так, што санкцыі не звязаны з палітвязнямі. Цяпер не звязаны, але ці варта іх увязваць? Не таму ввели санкцыі, іншыя былі прычыны. Конечно, Захаду баліць, што вязні ёсць. Захад хацеў бы вызваліць, але Захада таксама, акрамя санкцый, рэальных інструментаў няма. І санкцыі для заходняга палітыка – гэта перш за ўсё прадэманстраваць, што мы адрэагавалі. Ну так, знаете, я грубо скажу, але як адчепнога. То есть сказать своим выборщикам, ведаеце, ну там кепска, и вот мы ввели санкции супраць кепского человека, Лукашенко. Але ўсё ж таки Захад выдатна разумее, што санкцыі абыходзяцца. Россия кампенсуе санкцыі. Ну як, послухайте, но тое самае ў Кореі. Там такія санкцыі, што ні адна краіна ў свеце такіх не мела. І Корея жыве паўночная. А чаму она жыве? Бо Кітай кампенсуе. Китаю падабаюцца дыктатарскія партнёры, ім патрэбны дыктатарскія. Вось. І Кітай кампенсуе. Таму, калі ёсць кампенсатар, санкцыі не маюць уплыву вялікага на вызваленне палітвязняў. Неправда, што іх вызваляюць санкцыі. Іншыя прычыны вызвалення. Страх Лукашэнкі, перш за ўсё. Я хотел бы еще спытаться, процитовать того же аналитика Института вывучения войны американского Джорджа Берроса. Он сказал, что все заявы Лукашенко про то, что он сам нібыта будет иметь контроль над ядерной российской зброей, якая размещена, еще не подтверждена это официально, но нібыта размещена на территории Беларуси, что все это блеф. И я его процитую. Лукашенко спрабуе захаваць твар, ён не кантралюе ситуации и спрабуе зрабіць так, каб усё выглядало не так дрэнна, як ёсць насамрэч. На вашу думку, наколькі все дрэнна, што яшчэ рэальна у Беларусі кантралюе Лукашенко, а што ўжо кантралюе Россия? Формально мы держава. У нас есть гимн, у нас есть стяг, таких нам не падабаецца, не беларускі. Есть парламент, есть законы, и внутри краіны все ж таки не Россия доминуе. Россия взяла нишу, вот эту вот исторично-культурніцкую свядомасць, мова и так далее. Вот гэтым яна займаецца знішчэннем. Часткова лукашэнкаўскія люди дапамагаюць России. А все ж таки краіну контролюе Лукашенко, ён назначае у асноўным людзей ва ўладзе и так далее. Пакуль што контроль гэты ёсць. Дай Боже нам яго захаваць да лепшых часоў, калі мы збудуем сапраўдную незалежнасць, а яна гарантуецца, канешне ж, не дыктатарам, яна гарантуецца народам самім і дэмакратычна абраным парламентам. Я выбачаюся, але ці можна вас так зразумець, што дай Боже нам захаваць, каб Лукашенко кантраляваў Беларусь, а не расейцы? Пакуль што, шчыра давайте скажем, у нас няма інструментаў знесці Лукашенко. І нават у 2020 годзе, калі мільёны людзей выходзілі, усё роўна, калі б мы, многія кажуць, а што ж это мы не пашлі, зім не бралі ў Петербурзе, чаму мы не взяли резиденцию? Послухайте, мои хорошие, тыя, што хочуць радыкальных метаў, калі побач такі агрэсар, як Россия, крывавая краіна,
фашысцкая краіна, трэба шчыра пра гэта казаць. Но яна ўвядзе ў гэты ж дзень танкі і больш ніколі не выведзе. І это будзе абрунтавана з пункту гледжання тых дамоваў, што мае Лукашенко з Пуціным. Таму давайте рэалістамі будзем, нельга знішчаць сваімі рукамі незалежнасць. Але самі дэманстрацыі, самі пратэсты, яны проста выхавалі нацыю, я ўжо пра это казал, і казалі ўсяму свету, што Лукашенко, а беларусы праеўрапейскія, прадэмакратычныя і хочуць жыць у незалежнай краіне. Таму Лукашенко мы зараз не можам прыбраць пры такім партнёры і такім да зубаў узброеным Пуціне. Вось, але наша задача галоўная рыхтавацца до таго моманту, калі наступіць момант пераменаў. Паслухайте, ніхто ж не ведаў, усе мы знаем, ніхто не ведаў, што абрынецца Савецкі Саюз. Была перабудова, мы былі шчаслівыя, што можна гаварыць, што хочаш, свабода слова, дэмакратыя. Вольныя выбары участкова былі ў нас у 90-м годзе за год да сканчэння Савецкага Саюза. Але той, што ён скончыцца, мы не ведалі. Ён можа абрынуцца ў любы момант. Але вот ці мы гатовыя выйграць Беларусь у той момант, калі абрынецца Расія, калі не будзе Лукашэнкі ці Пуціна, ці абодвух. Вот ці мы гатовыя? Вот да гэтага трэба імкнуцца і задаваць себе ўвесь час пытанне, ці мы можам пераняць уладу, а самае галоўнае выйграць першыя выбары пасля Лукашэнкі. Вот над чым трэба працаваць. І гэта не толькі там мець планы, хаця это вельмі важна, праекты, як будзем рабіць рэформы. Гэта значыцца, што мець структуры. Это не значыць мець большасць. Але ва ўсіх гарадах трэба мець людзей, якія павядуць за сабой Беларусь. Так было заўсёды. Мусяць быць пасіянарыі, людзі з пачуццём місіі, прабеларускія і праеўрапейскія. Вот да гэтага трэба рыхтавацца. Я б хацеў перафармуляваць яшчэ одно пытанне ад нашага гледача Сергея Кодака. Ён задае вельмі шмат пытанняў і даволі абразлівай форме, але вот сярод іншага ён напісаў, што адзіным патрыётам Беларусі быў Макей. Макей былы міністр замежных спраў Беларусі, і вот паводле нашага гледача яго за гэта забілі расейцы. Ці падзяляеце вы версію, што па-першае, што яго забілі, што забілі расейцы, і ці лічыце вы Макея патрыётам, што ён сапраўды працаваў на карысць Беларусі? Я выкажу вам сваю думку, я вельмі блізка знаю Макея. Я правёл з Макеем вельмі много асабістых сустрэчаў і рабіў гэта не для таго, каб спадабацца ўладзе. Ва ўсіх постсавецкіх краінах толькі тады адбыліся перамены, калі адбыўся раскол номенклатуры, якая была пры ўладзе. І несумненна, Макей быў лідарам прабеларускіх сіл ва ўладзе. Ён шчырым быў прабеларусам, гарантую вам, я гэта знаю. Вось, ён чытаў вельмі много па-беларуску, знал вельмі добра гісторыю. Адзінае, што ў нас былі з ім моцныя спрэчкі. Ён лічыў, што ў гэтым моманце пры такой неоімперскай палітыцы Расіі толькі Лукашенко можа захаваць Беларусь. Ён так лічыў шчыра. Я яго пераконаваў, што ў мяне другая думка. Тут мы не згаджаліся. Але тое, што ён быў лідарам многіх людзей ва ўладзе, і на рэгіянальных узроўнях, і ў цэнтры, якія хацелі б, каб Беларусь засталася на мапе Еўропы, каб яна не легла пад Расію і не перестала існаваць. Ён сапраўды быў у гэтым сэнсе патрыётам краіны. Такія людзі вельмі важныя. Зараз, калі няма гэтага лідара, то значна цяжэй нам дамагацца перамогі, таму што ў номенклатуры няма пра незалежніцкага лідара. Вот это пра незалежнасць. Я не кажу пра дэмакратычны, ясна, што не пра гэта мова. І яшчэ скажу, што сярод версій смерці Макея я фактычна упэўнены, што яго магла забіць Расія, таму што самым галоўным ворагам для Расіі у рэалізацыі замежнай палітыкі Беларусі быў менавіта Макей. І зверніце ўвагу, што Макей фактычна не ездзіў на перамовы ў Маскву. Ён ездзіў па ўсяму захаду, па ўсіх суседзях, а ў Маскву на перамовы заўсёды ездзіў Лукашенко. В Маскве вельмі не любілі Макея і правільна рабілі, таму што ён быў за незалежнасць, а для Расіі самая галоўная беда – гэта незалежнасць нашай краіны, самастойнасць краіны. І як ён лецеў у гэты Ереван, у транспартным самалёце, міністр замежных справаў, прыведзіце прыклады, калі такое яшчэ дзе было. Я этого не знаю, можа, мы ніколі не даведаемся, але, ведаеце, столькі ўжо выпадкаў ёсць, калі Расія распраўлялася са сваімі апанентамі, а Макей, я дакладна знаю, был для Расіі вораг номер 1 у Беларусі, менавіта са сваёй пранезалежніцкай пазіцыі.
А вы не дапускаеце, што вось гэтая пранезалежніцкая пазіцыя гэта была частка гульні, больш такой глыбокай гульні, і што насамрэч ён быў стаўленнікам спецслужбаў нават расійскіх, магчыма, што вось яны мелі свайго такого чалавека. Ці гэта цалкам фантастычны сцэнар нейкі? Гэты сцэнар абсалютна выключаны, таму што ніхто столькі не шкодзіл рэалізацыі маскоўскай палітыкі ў нас у краіне, колькі Макей. То есть ён шкодзіл гэтай палітыцы маскоўскай. А маскоўская палітыка, я 10 раз скажу, это палітыка анексіі паступовай Беларусі. Таму нет, я не ідэалізую Макея, але і ён был у многіх рэчах шчырых. Лукашенко ему давяряў, і Макей был перакананы, што Лукашенко на гэтым этапе захоўвае незалежнасць. Дарэчы, і Пазняк так лічыць. Вось. І для нас Макей быў магчымым партнёрам для магчымага круглага стала ў Беларусі. А ён непазбежна можа спатрэбіцца, калі адыходзіць Лукашенко і з той номенклатурай, якая не мае крыві на руках, якая не задзейчана ў этих дзікіх рэпрэсіях, мы павінны таксама садзіцца за стол перамоваў і будаваць новую Беларусь. Так было ва ўсіх краінах, вы знаеце, і ў Літве, і ў Польшы, і ў многіх других постсавецкіх краінах. А мы застаемся яшчэ такой часткова асколкам Савецкай імперыі пакуль што. Я не буду пытацца пра канкрэтныя прозвішчы, бо это можа быць небяспечна для тых людзей, якія застаюцца ўнутры Беларусі. Тым не менш, я вас спытаюся агулам. Вы бачыце цяпер нейкія буйныя фігуры ў беларускай номенклатуры, якія могуць сядзець з таго боку стала на будучых перамовах? Я сапраўды знаю такіх людзей, не я адзін, многія ведаюць магчымыя патэнцыйныя такія фігуры. Я не ведаю, ці яны могуць прэтэндаваць на першыя ролі ў будучай Беларусі, гэтага не знаю. А для перамовах гэта вельмі важныя могуць быць людзі. Калі я назову іх прозвішча, то іх, магчыма, не будзе ва ўладзе. Не трэба это рабіць. Але просто я вас заклікаю да аднаго, усіх, і сабе кажу, з майго вялікага досведу і працы ў гродзенскім гарвыканкаме 6 гадоў намеснікам старшыні. Я вам скажу, што ва ўладзе былі, ёсць і будуць людзі, з якімі нам варта супрацоўнічаць у пабудове новай Беларусі. Не атрымаецца так всю ўладу выкінуць і потым і пасадзіць новую. Па-першае, новая яшчэ не гатовая в такой колькасці. Нам трэба выкарыстаць і старыя кадры. Але тыя людзі, яшчэ раз паўторым, тыя людзі, якія зараз чыняць вот гэтыя зверствы ў Беларусі, конечно, яны мусяць усе адказаць на адкрытых публічных судах, таму што інакш мы ніколі не пазбавімся ад сталінізма, ад лукашызма. Мы заўсёды будзем вот у гэтым коле хадзіць. Мы мусім правесці дэсаветызацыю, дэкамунізацыю, і это все будзе вялікім заданнем. І у нас могуць быць ва ўладзе таксама людзі, я іх знаю нават і ў рэгіёнах таксама. Такія людзі, якія проста робяць сваю справу, там, я не ведаю, архітэктары, там, у ЖКХ працуюць. Это людзі, якія хочуць жыць у незалежнай Беларусі, а ніяк не ў імперскай Расіі. Паверце мне. І таму не трэба рабіць ворагаў загадзя. Трэба спраўдзіць, і хай суды вырашаюць, хто сапраўды вінават, і ён мусіць панесці за гэта адказнасць. Я нагадаю, з намі на сувязі ў праграме «Пік Свабоды» ў жывым эфіры Александр Міленкевіч, колішні кандыдат у прэзідэнты Беларусі, дарадца Святланы Ціханаўскай. І у нас яшчэ ёсць нейкі час. Я б хацеў, спадар Міленкевіч, спытацца ў вас пра вашыя прагнозы на самыя важныя змены, якіх вы чакаеце ў найбліжэйшыя гады ў Беларусі. Вось што, на вашу думку, варта чакаць, што можа адбыцца ў горшы ці ў лепшы бок? Горшы бок адназначна хуткая страта інстытутаў незалежнасці. Незалежнасць – гэта вялікая каштоўнасць. Ведаеце, дэмакратыя ўсё роўна прыйдзе. Як закон прыроды. Вот я фізік, это як закон Ньютона, закон заховай энергіі. І дэмакратыя прыйдзе. А вось незалежнасць можна страціць за одну ноч, і потым стагоддзя яе зноў здабываць. Таму нам вельмі важна захаваць незалежнасць. Для многіх ва ўладзе, но для часткі ўлады. Гэта таксама важна. Гэта добра. Далей, ці чакаць якіх-то на лепшыя зменаў, там, ці ўлада будзе дэмакратызавацца, не веру. Не веру з прычыны таго, уже некалькі разоў паўтараю, што траўмы Лукашэнкі не дазволяць яму хоць маленечкія ўступкі рабіць дэмакратыі. Імітацыі будуць, дэмакратыі не.
але дэмакратыя ўсё роўна прыйдзе, як толькі пачнуцца глобальныя змены ў нашым рэгіёне. Яны непазбежна будуць. У тым выніку прыходу Трампа таксама. Могуць быць пазітыўныя, могуць быць горшыя. Вось. Знаете, я б хацеў дэмакратаў, якія трошкі ў роспачы, трошки нигилизм, загубляют веру. Конечно, 5 годов прошло после такого фантастичного 20-го года, когда мы показали, что мы есть и что мы годные доброго життя, лепшего життя. Когда вот такие моменты наступают, я хочу просто закликать и вспомнить нашу историю. Я вспоминаю историю, и еще, как мои продки так само змагались, для меня это завсёды сила дає. Просто не опускаем руки, змагаемся за каштоўнасці, змагаемся за себе, за будучыню дзяцей. И памятаем, что трэба у пэўны момент сабраць усе силы ў кулак, не шукаць ворагаў, а збіраць усіх у саюз. По якому принципу? Любишь Беларусь, не любишь Беларусь. Тыя, што любяць Беларусь і хочуць жыць у свабоднай, незалежнай Беларусі, вот гэта наши партнёры. І зараз не сварыцца, а просто спрабаваць шукаць мову адзін з другім. Потому что за много у нас ад прычыны гэтага паразы, как многим здаецца, это не параза, это была перамога ў 2020 годзе. Нам здаецца, што ўжо ўсё прапало. Нічога не прапало. До речі, я вже казав про поляків, я добре знаю їх історію, многі так само знають. У їх депресія була більш глибока, ніж у нас після уведення воєнного стану. Хоча він був не такий довгий, але многі з'їхали, многі не повірили, що вже нічого не буде. А тут бах, Горбачов, перебудова, свобода слова. І у Росії прийшла відносна свобода і незалежність Росії, так звана. И у нас у всех з'явился шанс на незалежность. И у Польши, у той же самой, боевой Польши, где была дисциплинарная солидарность. А мало кто застался у ёй после вот этих репрессий колоссальных. Тому не опускаем руки, верим у себе. Мы достойные, годные. Белорусы будут жить свободно и в Европе. Но просто кожен повинен відчувати свою особисту відказність і колективну так само. Дякую вам велике за гутарку, господар Меленкевич. Дякую. Дякую велике за запрошення. Я нагадаю, з нами на сувязі былы кандыдат у прэзідэнты Беларусі Александр Меленкевич, які цяпер дарадца Святланы Ціханаўскай. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. З вами быў Алексей Знаткевич, гэта была праграма «Пік свабоды» у жывым эфіры. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.